Факты, падзеі, каментарыі. У эфіры навіны Віцебскай вобласці. У студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Сімвал нязгаснага болю. Памяць ахвяр хатынскай трагедыі ушанавалі ў Віцебску. Народны мітынг аб'яднаў больш за 200 чалавек. Амаль 2000 гектараў ранніх яравых культур пасеялі ў паўночным рэгіёне. Да правядзення вясенніх палявых работ прыступілі ўсе раёны. Крыж прападобнай Еўфрасіні Полацкай даставілі ў Свята-Успенскі кафедральны сабор Віцебска. Гэта асвечаная паўнапамерная копія страчанага арыгінала. Гістарычны момант. Хакейны клуб Віцебск выйшаў у паўфінал Кубка прэзідэнта. Ініцыятывы і кантракты. Віцебск рыхтуецца да правядзення 3-го беларуска-узбекскага жаночага бізнес-форуму. У пачатку красавіка дэлегацыя Беларусі наведае Узбекістан, дзе падрабязна абмяркуюць канцэпцыю маштабнай дзелавой сустрэчы. Праграма плануецца насычанай. Машынабудаванне, лёгкая прамысловасць, сельская гаспадарка, адукацыя і турызм. Тэматычная секцыя падабраная зыходзячы з асноўных напрамкаў супрацоўніцтва дзвюх краін. Акрамя таго, у рамках форуму запланавана выстава-прэзентацыя прадукцыі і паслуг прадпрыемстваў дзвюх рэспублік. Галоўная задача – прадэманстраваць беларуска-узбекскі эканамічны патэнцыял, а таксама установіць новыя контакты. Я в прошлом году принимала участие во втором международном женском белорусско-узбекском форуме, который проходил в Ташкенте. Была модератором секции промышленности. И действительно, женщины Узбекистана сегодня, они тоже развиваются в направлении высокотехнологичности, инновационности, возглавляют ряд предприятий, которые сегодня стремительно развиваются. Это станка и машиностроение, легкая промышленность, безусловно, это, наверное, основная секция, которая может быть полезна для нашего сотрудничества. Для нас, в первую очередь, это мероприятие, это показать себя, то есть показать потенциал нашего региона, найти себе партнеров по бизнесу. Беларуска-узбекскі жаночы бізнес-форум Віцебск прыме ў жніўні. Летась маштабная дзелавая сустрэча праходзіла ў Ташкенце. У дні правядзення бізнес-форуму былі заключаны шматмільённыя кантракты, а таксама падпісаны пагадненні аб супрацоўніцтве. Сімвал нязгаснага болю. Памяць ахвяр хатынскай трагедыі ушанавалі ў Віцебску. 22 сакавіка, у дзень, калі фашысты разам з жыхарамі спалілі вёску пад Мінскам. Нават праз 82 гады пра гэта ўспамінае ўся Беларусь. У паўночнай сталіцы народны мітынг аб'яднаў больш за 200 чалавек, прадстаўнікі органаў улады, грамадскіх арганізацый, працоўных калектываў, праваахоўнікі, святары, моладзь. Віцябляне сабраліся ў месцы з трагічнай гісторыяй на пляцоўцы каля ратушы, дзе ў гады Вялікай Адчыннай вайны каралі савецкіх патрыётаў. Да мемарыяльнага знака ўсклалі вянкі і кветкі. Памяць загінуўшых ушанавалі хвілінай маўчання. Возложением цветов мы также чтим память наших деревень, которые были сожжены в Витебском районе, а их 537. К сожалению, 36 в настоящее время не восстановлены. И действительно, это та жуткая трагедия, которая сегодняшнюю сложную ситуацию, геополитическую ситуацию, мировую ситуацию не должна повториться. Сегодняшний митинг – это посыл всему миру, это посыл подрастающему поколению. Сегодня в условиях информационной войны, огромного количества потока информации, которые постигают наши дети, мы должны помочь им найти в себе кусочек места для и этой памяти, которая должна остаться с ними на всю жизнь. Они должны ее пронести и помочь сохранить эту историческую правду, не допустить искажения. Сегодня очень важная дата для всех миротворцев и для всех жителей Беларуси, и мы должны чтить память и сохранить мир. Пасля народнага мітынгу віцябляне адправіліся аўтапрабегам да адной з сясцёр хатыні вёскі Лычнева Віцебскага раёна. У гады вайны яна была спалена разам з жыхарамі і не адрадзілася, як і яшчэ амаль 300 вёсак Беларусі. Амаль 2000 гектараў ранніх яравых культур пасеялі ў Віцебскай вобласці. Да правядзення вясенніх палявых работ прыступілі ўсе раёны Прыдзінскага краю. Зараз актыўна ідзе ўнясенне арганічных угнаенняў, а таксама ўзворванне глебы. Усяго ў рэгіёне трэба ўзараць каля 82 000 гектараў. Гэта амаль у 2 разы менш, чым летась, бо частку работ правялі восенню мінулага года.
Все 16 регионов приступили к севу ранних яровых зерновых культур. Первыми в этом году на работу приступили Городовский район и Шумилинский. Сейчас уже подтянулись практически все. В ближайшее самое время, я думаю, на этой неделе уже войдем в массовый тип весенне-полевых работ. Также активно ведутся работы всеми регионами области без исключения по подкормке озимых зерновых культур. На сегодняшний день уровень выполнения работ составляет порядка 50% или более 100 тысяч гектар. Подкормки озимых крестоцветных культур рапса проведены на площади порядка 30% или 20 тысяч гектар к посеянным площадям. На сегодняшний день по перезимовке предварительная информация по гибели зерновых культур находится в пределах естественной убыли. Какой-то катастрофичной ситуации по озимым крестоцветным пока не наблюдается. Но окончательный результат будет дан где-то в конце марта, начале апреля при наступлении уже положительной температуры окончательно и возобновлении вегетации в полном объеме. Сёлета плошча яровога кліну ў паўночным рэгіёне складзе 308 тысяч гектараў. З іх 148 тысяч збожжавых і зернебабовых. Звыш 20 тысяч гектараў рапсу, 13 тысяч лёну. Дапамагаць іншым, вучыцца сучасным тэхналогіям, творча развівацца і сачыць за здароўем. У Віцебску запусцілі новы праект для людзей сталага ўзросту. Ініцыятары Чырвоны крыж і Савет пажылых грамадзян, а таксама абласны інстытут развіцця адукацыі, на пляцоўцы якога далі старт праекту. Прадстаўнікі сярэбранага ўзросту з розных рэгіёнаў Віцебшчыны пазнаёміліся і падзяліліся вопытам. У старэйшага пакалення шмат энергіі і ідэй. Ад культурных ініцыятыў да валанцёрскіх. Падтрымаць і маштабаваць іх, а таксама з'яднаць пакаленне на карысць усяму грамадству – галоўныя мэты новага праекта. С возрастом пожилые люди испытывают такие чувства, как чувство одиночества, сложности в адаптации к современным технологиям. Как раз таки инициативы проекта и направлены на преодоление этих сложностей, помощь пожилым людям почувствовать себя нужными, защищенными, востребованными. Мы планируем провести ряд образовательных семинаров, где лидеры волонтерских групп пожилых граждан получат знания по профилактике неинфекционных заболеваний, ведению здорового образа жизни, оказанию первой помощи с учетом их возраста, первой психологической помощи, лидерство, ориентированное на общество и ряд других тем, которые позволят подготовить руководителей волонтерских групп, которые смогут в своих районах, а пока мы взяли 8 пилотных районов для реализации данного проекта, помогут в своих районах организовать деятельность среди людей серебряного возраста. В этом проекте все будут принимать активное участие. Дети будут учить старшее поколение. Они, доки у нас, в компьютерах, телефонах и в других средствах современных. Старшее поколение будет давать советы со своей точки зрения. Социальное партнерство в интересах всех людей нашей области. Чем больше людей будет занято активной деятельностью, тем, безусловно, больше будет счастливых людей. Штомесяц для удзельнікаў праекта будуць праводзіць сустрэчы, лекцыі, круглыя сталы і майстар-класы. Гэта дазволіць пажылым грамадзянам не толькі пашырыць свае веды, але і ўмацаваць сацыяльныя сувязі, абмяняцца вопытам і знайсці аднадумцаў. Прыгажосць, творчасць і нацыянальныя культуры. У Віцебску стартаваў адкрыты конкурс «Грацыя Інтэрнэшнл». Ён праводзіцца ў 6-й раз, але сёлета ў абноўленым фармаце. Сакрэты раскрылі арганізатары падчас прэс-канферэнцыі. Цяпер сярод канкурсантаў не толькі дзяўчаты, а і юнакі. Усяго за галоўныя прызы будуць змагацца 14 студэнтак і студэнтаў ВНУ. Тут мне очень понравилось, наверное, то, что он объединяет не только вот творчество, красота, но и саму национальность. Возможно, здесь я что-то новое узнаю. То есть, например, раньше у меня не было друзей из Китая, а здесь уже на данный момент познакомились, да. Впервые предоставилась возможность принять участие парням. До этого он всегда был только женским. Надеюсь, за эту неделю получить бурю эмоций, опять же, новые знакомства, потому что здесь предоставлена такая огромнейшая возможность познакомиться с другими культурами, с другими странами, с другими национальностями. В этом году мы впервые представляем парней. Они также участвуют в конкурсе, борются за титул. Единственное отличие – это будет у нас «Мисс Грация» и «Мистер Интернэшнл». В остальных номинациях у нас все остается как прежде, только единственное, что у нас будет «Мистер Галантность» и «Мисс Обаяние».
Беларусь, Россия, Китай, Шри-Ланка, Тунис, Узбекистан. По традыцыі конкурс аб'яднаў прадстаўнікоў розных нацыянальнасцяў. Ацэньваць удзельнікаў будзе кампетэнтнае журы. Усяго ў праграме запланаваны 5 асноўных выпрабаванняў: прыгатаванне нацыянальнай стравы, аратарскае майстэрства, дэманстрацыя талентаў, дэфіле і конкурс групы падтрымкі. Фінал 6-го адкрытага конкурсу нацыянальных культур, творчасці і прыгажосці «Грацыя Інтэрнэшнл» адбудзецца 28 сакавіка. Яркія нумары, унікальныя касцюмы і захапляльныя выступленні. Канкурсанты рыхтуюць незабыўнае шоу. Працягваем выпуск. 24 сакавіка – Сусветны дзень барацьбы з туберкулёзам. Хвароба ў дзесятцы прычын смяротнасці ў свеце. У Віцебскай вобласці рост захворвання на туберкулёз удалося знізіць. Дзякуючы супрацьэпідэмічным мерапрыемствам, ранняй дыягностыцы і ўкараненню эфектыўных метадаў лячэння. Тым не менш, летась медыкі зарэгістравалі новыя выпадкі туберкулёзу. У паўночным рэгіёне захварэлі звыш 150 чалавек. Выяўлены 2 выпадкі захворвання ў падлеткаў, а таксама рэцыдывы. Туберкулёз – медыка-сацыяльная праблема. Часцей за ўсё хварэюць тыя, хто вярнуўся з месцаў пазбаўлення волі, беспрацоўныя, бежанцы і мігранты. Гэта людзі з імунітэтам, аслабленым іншымі захворваннямі, ВІЧ-інфекцыяй і СНИДам, наркоманией, хворобами легких. За последние 6 лет то по нашей области отмечается снижение заболеваемости на 9,3%, количество рецидивов снизилось на 48% и количество смертельных случаев снижение составило 59%. За 2024 год по государственной программе «Здоровье народа и демографическая безопасность» под программе 4 «Противодействие распространению туберкулеза» было выделено и освоено 446 815 рублей. Эти денежные средства были направлены на приобретение лекарственных препаратов, на закупку продуктов дополнительного высококалорийного питания для пациентов, больных туберкулезом. Витебский медицинский университет тесно сотрудничает с лечебным учреждением по многим вопросам. В первую очередь это касается лечебной работы. Наши доценты, наши ассистенты не только ведут палаты, но еще и консультируют, проводят консилиумы, проводят телемедицину. Особенно это касается сложных диагностических случаев. Помимо этого мы еще и проводим обучение. Для дыягностыкі і лячэння туберкулёзу прымяняюць сучаснае абсталяванне і інавацыйныя тэхналогіі. Пацыенты атрымліваюць сацыяльную падтрымку за кошт бюджэтнага фінансавання. Прафілактыка захворвання, вакцынацыя, здаровы лад жыцця і якаснае харчаванне, своечасовыя прафілактычныя агляды. На Віцебшчыне праходзіць комплекс прафілактычных мерапрыемстваў на аб'ектах чыгуначнага транспарту. Штогод па прычыне бестурботнасці і ігнаравання элементарных мер бяспекі людзі атрымліваюць траўмы, у тым ліку і смяротныя, у выніку наездаў цягніка. Часцей за ўсё гэта адбываецца на пешаходных пераходах чыгуначных пераездаў, а таксама пры знаходжанні на путях у неналежных месцах. Особенно тяжело говорить о проблеме детского травматизма. Так, за 2 месяца текущего года на объектах железнодорожного транспорта погибло 2 несовершеннолетних. Среди основных причин травматизма следует отметить игнорирование мер безопасности, спешку, разговоры по мобильному телефону и прослушивание музыки в наушниках при переходе через дорожные пути. Падчас прафілактычнай акцыі праваахоўнікі правядуць сустрэчы ў працоўных і вучнёўскіх калектывах, растлумачаць меры бяспекі і правілы паводзін на чыгунцы. Нагадаюць, што за іх парушэнне прадугледжана адміністрацыйная адказнасць. Акцыя працягнецца да канца сакавіка. Наіўнасць на грані фантастыкі. 52-гадовая жыхарка Віцебска двойчы дазволіла махлярам падмануць сябе. Спачатку зламыснікі прымусілі жанчыну паверыць, што на яе імя ўзятыя пазыкі і іх неабходна закрыць, перавёўшы грошы на пэўныя рахункі. Так віцяблянка страціла звыш 48 тысяч рублёў. Затым махляры прапанавалі ёй прадаць кватэру, каб не дапусціць аферы з жыллём. Аднак паводзіны жанчыны насцярожылі пакупнікоў жылля. Яны звярнуліся да праваахоўнікаў. В свою очередь женщина божилась, что больше не будет общаться с мошенниками и переводить кому-либо деньги. Однако через некоторое время оказалось, что потерпевшая лгала следователям.
Спустя время, в феврале текущего года, женщина продала свою квартиру за $28 тысяч. О сделке она сообщила мошенникам, с которыми втайне от следователей продолжала общаться. Тогда она получила указание ехать в Минск и оттуда перевести деньги на определенный счет. В столице потерпевшей в сделке отказали, обосновав тем, что она хочет пополнить мошеннический счет, о чем женщина незамедлительно сообщила собеседнику. Тогда она получила новое указание перевести деньги в Москву. По указанню махляроў жанчына адвезла грошы ў Москву, і толькі калі аферысты перасталі адказваць на яе званкі, вырашыла звярнуцца ў міліцыю. Па фактах махлярства узбуджаны крымінальныя справы. Цэны ўніз. Як зэканоміць яшчэ больш у магазинах Еўраопт і Хіт. Цяпер з картай Е+, пакупнікі атрымліваюць не толькі бонусы, а і дадатковыя зніжкі на папулярныя тавары. Як гэта працуе, раскажуць нашы карэспандэнты. Як у магазинах Еўраопт і Хіт эканоміць проста і зручна. Для гэтага трэба аформіць карту Е+. Бясплатна гэта можна зрабіць у мабільным дадатку. За сімвалічную суму 99 копеек у любым магазине гандлёвай сеткі. Е+ налічвае бонусы за пакупкі, дазваляе удзельнічаць у гульні «Удача в придачу», дае двойныя бонусы на дзень нараджэння, залічвае гульнявыя коды. Ёсць магчымасць аплаты віртуальнай карты праз мабільны дадатак. І гэта яшчэ не ўсё. Стартавала акцыя «Цены ўніз». Яна дазваляе набываць тавары з белымі цэннікамі з дадатковай зніжкай. Прывабную зніжку можна атрымаць на малочную мясную прадукцыю, бакалею, гарбату, каву, напоі, пральны парашок, корм для жывёл і іншыя тавары. Пры гэтым атрымліваецца сэканоміць яшчэ больш. Пастаянныя кліенты магазинаў Еўраопт і Хіт ацанілі новую акцыю. Бонусы накапливаю, списываю. Все нравится. Товары удачи беру. Дает возможность сэкономить деньги. Ну и может быть что-то выиграть. Удобно, постоянно ей пользуюсь. Даже получается в другой раз, что практически все покупки бесплатно. Прекрасно экономишь с этой картой. Допустим, купил на 60 рублей, смотришь чеки 48 при расчете. Экономия в 12 рублей в наше время очень удобно и выгодно. В следующий раз идешь, экономишь опять-таки же. С картой Е+, если покупаешь товар там, на большую сумму или на среднюю сумму, всегда в конце месяца приходят бонусы. Эти бонусы можно списывать. Приходишь и списываешь, и постоянно удобно. Карта Е+, гэта выгода при кожнай покупцы. Бонусы, дадатковые зніжкі, удзел у гульні «Удача в придачу» и больше за 2000 магазинаў партнёраў по ўсёй Беларусі. Уявіце, колькі можна сэкономіць за месяц ці за год, калі карыстацца картай пастаянна. Спіс тавараў абнаўляецца кожныя 2 тыдні. Сачыць за навінамі можна на сайтах Еўраопт Бай і Хіт Дыскаунт Бай. Выбирайте разумные покупки, экономьте с карты Е+, и атрымлівайце асалоду ад выгоды кожны дзень. Сергей Мисурагин, Антон Левин, Навіны, Витебск. Крыж прападобны Еўфрасіні Полацкай даставілі ў Свята-Успенскі кафедральны сабор Віцебска. Гэта асвечаная паўнапамерная копія страчанага арыгінала. Крыж па заказе прападобнай Еўфрасіні Полацкай быў створаны ў пачатку 12 стагоддзя полацкім майстрам Лазарам Богшай. У гады Вялікай Адчыннай вайны святыня бясследна знікла. Праз паўстагоддзя пачаліся работы па яе ўзнаўленні. Копію ў 1997 годзе вырабіў брэсцкі ювелір. Яе асвяцілі і перадалі ў Спаса-Еўфрасініўскі жаночы манастыр у Полацку. З таго часу святыня пастаянна падарожнічае па гарадах Беларусі і Расіі и служить для умацавання православной веры. И сейчас, в дни поста, мы также износим этот крест, святыню для поклонения, чтобы укрепить каждого верующего на этом подвиге. Подвиги стояния в заповедях Христовых, подвиги несения воздержания, подвиги любви к ближнему, как самые главнейшие заповеди. И ничто иное, как крестное знамение, для нас является силой, которая изгоняет из нас всякие греховные помыслы. Ну вот такова сила крестного образа. И мы таким образом совершаем свое спасение. У Віцебску праваслаўная рэліквія будзе знаходзіцца да 29 сакавіка. Падчас знаходжання крыжа ў Свята-Успенскім кафедральным саборы тройчы на дзень будуць чытацца акафісты.
Гістарычны момант. Хакейны клуб «Віцебск» выйшаў у паўфінал Кубка Прэзідэнта. У вырашальным 7-м матчы серыі каманда ўпэўнена перамагла брэсцкіх зуброў з лікам 4-0. У першым перыядзе балельшчыкі ўбачылі 2 закінутыя шайбы, яшчэ па адной у другім і трэцім. Аўтарам пераможнага для мядзведзяў гола стаў Александр Ціміроў. Гульня атрымалася відовішчнай, а на трыбунах быў сапраўдны аншлаг. Гараджане гучна падтрымлівалі сваю каманду. Встречаются такие более-менее равные команды, как бы у Бреста тоже хватает исполнителей. В каких-то матчах нам немножко не повезло, мы не смогли забить, поэтому все равно это плей-офф, где каждый настраивается на победу, и я думаю, что 7-й матч, он как бы для болельщиков это самый важный матч, и для хоккеистов тоже. Мы должны выигрывать эту серию, мы должны ее забирать. Вспоминается, конечно, прошлая серия с Брестом, но я думаю, что мы отомстим и выйдем в полуфинал. Мы сегодня выиграем, во-первых, потому что хоккейный клуб «Витебск» сегодня на своей арене, сегодня домашний матч, и, конечно же, будет очень хорошая поддержка болельщиков. Ждали мы долго этой победы, поэтому у нас сомнений нет в нашей команде. У наступным нокаут-раундзе падапечныя Романа Юпатова сустрэнуцца з гомельскімі рысямі. Першая гульня паўфінальнай серыі пройдзе 25 сакавіка ў Віцебскім палацы спорту. Важные и самые цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал. Далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Убачымся ў эфіры. По информации Витебска-Болгидромета, у ближайшие сутки по области будет облачно. Ночью и раніцай на большей части территории короткочасовые дожди, месцами слабый туман. Днем пераважно без опадков. Ветер переменных напрамков 4,9 метров за секунду. Ночью порывы до 14 метров за секунду. Температура поветра ночью 0+5, днем 7-12 тепла. По информации Витебска-Болгидромета, у Витебску будет облачно. Ночью и раніцай короткочасовый дождь, днем без істотных опадков. Ветер переменных напрамков 4,9 метров за секунду. Температура поветра ночью +2, +4, днем 9-11 с плюсом.